Першакласнікі з Пінска яшчэ з аўтобуса выйсці не паспелі, а ўжо ў казку трапілі. Так сустракаюць гасцей у Пінскім раённым цэнтры традыцыйнай культуры і побыту. Штогод на перыяд зімовых святаў ён ператвараецца ў рэзідэнцыю Дзеда Мароза. Я сапраўдны палескі дзядуля Мароз. На працягу ўсіх зімовых святаў я жыву ў вёсцы Мерчыцы, у цэнтры традыцыйнай культуры і побыту спадчына Палесся. Штогод я чакаю ў сваёй рэзідэнцыі хлопчыкаў і дзяўчынак з усёй Піншчыны. Мы спяваем, ладзім карагоды і весела мавім вольны час. Прыязджайце, калі ласка, да нас у госці, у нас вельмі хораша. А каб гасцям было хораша, тут рыхтуецца грунтоўна. Пакуль першы А частуецца аладкамі з гарачай гарбатай, першы Г наведвае экспазіцыі цэнтра. Тут іх 6. Вось зала беларускіх нацыянальных касцюмаў. А тут калекцыя драўляных вырабаў. Ёсць яшчэ зала ганчарства. Усяго за 2 гады работы ў цэнтры сабраліся больш за 200 экспанатаў. Экскурсія скончана, апошні аладак даедзены і для маленькіх гледачоў пачынаецца казка. Традыцыйнае запальванне ёлкі, гуканне Дзеда Мароза і такі любімы навагодні карагод з казачнымі особамі. Мне понравился Дед Мороз со Снегурочкой. А мне понравилось, когда мы собирали его перчатку. А тебе что понравилось? Мне все понравилось. Было так весело. Мне понравилось блины есть. Мне понравилось кушать блины и водить хоровод с Дед Мороз и Снегурочкой. У палескіх Мерчыцах дзядуля Мароз прабудзе да калядаў. За гэты час усе жадаючыя змогуць наведаць яго казачных сяброў. Тацяна Будгусаім, Евгения Мороз, Александр Дяченко, телерадиокомпания «Брест».